sights – цікавостки. What is the oldest place in Minsk? Trinity suburb, the Literary Museum of Maxim Bogdanovich, Лошадський park, the Opera and Ballet Theatre. Cities, towns, villages go with zero article. Трошку больш падрабязна. Unit 6, Lesson 4, Photos of Minsk. Фото Мінську. Where do you live? Де ви живете? Hey guys! By the way, where do you live? Привітання, сябри. І одразу спитаю вас, де ви живете? Ми вже 4-й урок говоримо про город, а у яким городі ви живете, ви ще не сказали. So, where do you live? I live in Minsk, but now I'm living in Batumi. Я на огул живу у Мінську, але тепер часово живу у Батумі. And you? In Brest? In Vitebsk? In Warsaw? In Tbilisi? In Minsk, in Batumi, in Warsaw. Важне назірання. Ні там я не вживала ніякого артикля перед назвою городу. Бо перед назвами городов артиклі ми не ставим. Правило гэтае называецца zero article with place names. Нулявы артикль з назвамі месяцаў. Давайте пра яго пагаворым трошку больш падрабязна. Zero article with place names – нулявы артикль з назвамі месяцаў. Нулявы артикль мы ставім перад назвамі гарадоў, мястэчак і вёсак. То бок ніякага артыкля перад назвамі гарадоў, мястэчак і вёсак мы не ставім. Cities, towns, villages go with zero article. I live in Minsk. Max loves Losk. We met him in Новый Свержень. Zero article goes with streets, avenues and roads. Перад назвамі вуліц, праспектаў і дарог мы таксама не ставім артыкляў. I live in Незалежнасці Avenue. Zero article goes with squares and parks. Перад назвамі плошчаў і паркаў мы таксама не ставім артыкляў. I live not far from Перамогі Square, and you live not far from Лошадський park. Zero article goes with countries. Країни таксама називаємо без артикляў. Minsk is the capital of Belarus. With continents – з континентами. Belarus is in Europe. Беларусь у Європі. Давайте паглядзім, як добра вы запомнілі наша сённяшняе правіла пра нулявы артыкль. Паглядзіце на гэтыя 3 сказы і запоўніце прагалы. Устаўце артыклі the у тыя месцы, дзе яны мусяць стаяць. Would you like to go to Africa or Asia next Christmas? Ginger has been to Chile, France and Kazakhstan. Reykjavik is in Iceland and Rio de Janeiro is in Brazil. They're so far from each other. Ну што? Правільна. Нідзе нічога ўстаўляць не трэба было. У першым сказе кантыненты. Іх мы ўжываем без артыкля. Would you like to go to Africa or Asia next Christmas? У другім сказе назвы краін. Таксама ўжываем іх без артыкля. Ginger has been to Chile, France and Kazakhstan. Ну і нарэшце, у трэцім сказе гарады і краіны
Нульовий артикль і тут. Reykjavik is in Iceland and Rio de Janeiro is in Brazil. They are so far from each other. Minsk sights. Цікавостки Мінську. Перед тим, як з'їжджати з Бельгії, Макс розказав Трістану про Мінськ, столицю родної Білорусі. І не тільки Трістану, а й трьом бельгійським котам. Коту Ша, коту Кіці і коту Неко, які сябрують з Трістаном, які живуть разом з ним у одному домі. Макс показывал фото со своего телефона и рассказывал им про Минск и про разные знакомитые цікавостки Минску. About Minsk and about the most famous Minsk sites. The Central Railway Station, про центральний чыгуночный вокзал. About Троецкое or Trinity Suburb, про Троецкое передместье. About the Opera and Ballet Theatre, про театр оперы и балету. About the Central Cafe, про центральную кавярню. And about Лошадский парк, про Лошадский парк. І ось, що Макс розказав. А ви послухайте, калі ласка, і скажите, ці ведали ви ўсё гэта про Мінск? Did you know all that about Minsk? Minsk is an old city. It was founded, був заснований. It was founded in 1067. About 2 million people live there today. When tourists come to Minsk, they see the new railway station. It was built in 2001. The building is very modern and beautiful. The oldest place in Minsk is Troetskaya Trinity Suburb. There are a lot of cafes, small shops and museums there. For example, the Literary Museum of Maxim Bogdanovich or the Museum of History of the Belarusian Literature. There are a lot of cinemas and theaters in Minsk. The most beautiful theater is the Opera and Ballet Theater. Not far from the Opera and Ballet Theater, there is the Central Department Store with the Central Cafe in it. I know many children and their parents in Minsk who love going there for their favorite pastries, tarts and cakes. Бульба, кошик, казка. My favorite romantic place is Лошадский парк. The trees there are awesome in the spring, in the summer, and in the autumn. In the summer, the apple orchard smells so good. There is an old estate, сядиба, estate there. Cycling lanes and bikes to rent. Ну што, сябры, ці ўсе факты пра Мінск вам знаёмыя? Можа, і не ўсе, але пра смаколікі вы дакладна ведалі. Бульба, кошык, казка. Як толькі зайду наступны раз у цэнтральную Мінску, тыя смаколікі усе абавязкова набуду. Questions from Tristan. Пытанні ад Трыстана. Ну, а што Трыстан? Слухаў Макса, запамінаў і таксама захацеў у Мінску пабываць. А як Макс скончыў, пачаў задаваць пытанні, бо з першага разу ўсяго не запомніш. Tristan asked Max many questions. Question 1. When was Minsk founded? Question 2. How many people live in Minsk? Question 3. When was the new railway station built? Question 4. What is the oldest place in Minsk? Question 5. What can you visit in Troetskaya Trinity Suburb? 6.
What is the Central Cafe famous for? 7. What can you see in Лошадский парк? Як бы вы адказалі Трыстану? Ці ведаеце вы Мінск дастаткова, каб адказаць на гэтыя пытанні? Давайте паслухаем гісторыю Макса пра Мінск яшчэ раз, а пасля разам адкажам на пытанні. Minsk is an old city. It was founded, був заснаваны, it was founded in 1067. About 2 million people live there today. When tourists come to Minsk, they see the new railway station. It was built in 2001. The building is very modern and beautiful. The oldest place in Minsk is Tроецкая Trinity suburb. There are a lot of cafes, small shops and museums there. For example, the Literary Museum of Maxim Bogdanovich or the Museum of History of Belarusian Literature. There are a lot of cinemas and theaters in Minsk. The most beautiful theater is the Opera and Ballet Theater. Not far from the Opera and Ballet Theater, there is the main department store, GUM, with the Central Cafe in it. I know many children and their parents in Minsk who love going there for their favorite pastries, tarts and cakes. Бульба, кошик, каска. My favorite romantic place in Minsk is Лошадский парк. The trees there are awesome in the spring, in the summer, and in the autumn. In the summer, the apple orchard smells so good. There is an old estate, сядиба, estate there, cycling lanes and bikes to rent. Answering the questions. Адказваем на пытанні. Ну што ж, давайте паспрабуем адказаць Трыстану. На яго першае пытанне. When was Minsk founded? Калі ж заснавалі Мінск? It was founded in 1067. Другое пытанне. How many people live in Minsk? Колькі людзей жыве ў Мінску? About 2 million people live there today. Третье пытанне. When was the new railway station built? Калі пабудавалі новы будынак вакзала? It was built in 2001. Четвертое пытанне. What is the oldest place in Minsk? Якое самае старое месца ў Мінску? The oldest place in Minsk is Троецкая Trinity suburb. Пятое пытанне. What can you visit in Троецкая Trinity suburb? Што можна наведаць у Троецкім перадмесці? There are a lot of cafes, small shops and museums there. For example, the Literary Museum of Maxim Bogdanovich or the Museum of History of Belarusian Literature. Шостое пытанне. What is the Central Cafe famous for? Чым вядомая кавярня Цэнтральны? Many children and their parents in Minsk love going there for their favorite pastries, tarts and cakes. Сёмае пытанне. What can you see in Лошадский парк? Што можна пабачыць у Лошадскім парку? There are many old trees, an old estate, cycling lanes and bikes to rent there. New words of the lesson. Новыя словы гэтага урока. Сябры, цяпер я спакойная за рэпутацыю Мінску. Куды б вы ні паехалі, вы зможаце пра нашу родную сталіцу прыгожа расказаць. Што нам для гэтага трэба? Вывучыць некалькі новых слоў, якія мы сёння сустрэлі. Таму занатоўваем іх у нашы слоўнічкі.
The capital – столица. Was founded – была заснованная. Sites – цікавостки. Square – площа. And suburb – пригород. Ці, як ми казали у гэтым уроку, перадмесце. So far, take care and speak soon. Bye-bye!